Старшыня гарвыканкама адразу пазначыў сваю ролю на гэтай сустрэчы мадэратара. Агульная ж задача вызначыць, што можна зрабіць для стварэння дадатковай эфектыўнай сістэмы экалагічнага маніторынгу ў межах праекта «Разумны горад». У 21 стагоддзі надышоў час дэталёва разабрацца, чым мы дыхаем і што ўжываем у ежу. Некаторае святло на гэтае пытанне ўжо паспрабавалі праліць вучоныя Палескага аграрна-экалагічнага інстытута Акадэміі навук. Яго кіраўнік Мікалай Міхальчук пазнаёміў прысутных з вынікамі экспериментальных доследований глеб у межах города на предмет утрымания шкодных элементов. Где-то примерно 6-8% города Бреста, по нашим подсчетам, оказывается в зонах экологического риска в отношении загрязнения тяжелыми металлами. На сегодняшний момент цинк является, я ответственно это заявляю, приоритетным элементом-загрязнителем городских почв города Бреста. Это тяжелый металл, который относится к первому классу опасности. Значит, источники его поступления, думаю, в первую очередь все-таки автотранспорт. Почему? Потому что свинцовые присадки используются при производстве шин, то есть при производстве резины. Зрабіць моніторинг гарадской экологии интерактивным и информативным задача непростая. Трэба улічыць и супоставить множество факторов. Со своей прапановай праз телемост до удзельнікаў круглого стола звярнуліся прадстаўнікі компании Microsoft. Решение компании Microsoft позволяет собирать большое количество разрозненных неструктурированных данных со станций экологического мониторинга, собирать эти данные на базе единой облачной платформы и не только давать возможность любому гражданину, подчеркиваю, любому в режиме реального времени посмотреть на то, что происходит, но и за счет функции искусственного интеллекта осуществлять некоторые предсказания динамики. Другая частка размовы была прысвечана тэме будаўніцтва акумулятарнага завода под Брестом. Удзельнікі грамадскай ініцыятыўнай групы настойваюць. У кантэксце экалагічнай бяспекі будучай вытворчасці пытанняў па-ранейшым шмат. І падмацоўваюць прыкладамі. Прадстаўнікі кампаніі iPower ад палемікі адмовіліся і параілі звяртацца ў суд. Ожидание было от встречи, что мы наконец-то с iPower сядем, зададим друг другу вопросы, докажем что-то, что-то мы упустим, потому что мы не правы, что-то они, и найдем какое-то решение. Параду шукаць у суде адказы на спрэчныя пытанні падтрымаў і кіраўнік Брэста, і нават паабяцаў дапамагчы. Вы, жители города, вправе обратиться в судебную инстанцию. И в настоящий момент я сам проработаю, чтобы вы вышли с иском, с теми требованиями, которые здесь озвучены. Я считаю, что каждый инвестор, приходящий в город, в район, должен нести на себе экологическую нагрузку. Это априори. Поэтому заранее он должен все четко прорабатывать. Другим будет тоже хороший урок. Яшчэ на пачатку сустрэчы кіраўнік Брэста адзначыў важную ролю грамадскасці ў вырашэнні праблем экалогіі. Зараз Брэст першы ў Беларусі рэалізуе пілотны праект па стварэнні разумнага і экалагічнага горада. Да таго ж, Сімбіасіці – самы буйны праект нацыянальнага плана па развіцці зялёнай эканомікі.